Радіо.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, якія, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё на сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Дзень волі 2019 арганізатары прапануюць і плануюць адзначыць на стадыёне «Дынамо» 24 сакавіка і адначасова зладзіць такое шэсце па даволі такі другаснай ці нават трэцясортнай вуліцы Кастрычніцкай. Тым не менш, вырашылі пацікавіцца у арганізатараў, суарганізатараў гэтага мерапрыемства, чаму выбраны менавіта гэтыя месцы. У нас у гасцях сёння сустаршыня партыі «Беларускі народны фронт» Алексей Янукевич. Добрый день, Алексей. Добрый день. Алексей, давайте, может быть, такое организационное спочатку пытание. Партия БНФ, якое дачыненне мае да арганізацыі святкавання сёлетняга дня волі? Ну, самое беспосредное, мы з'являемся и официальными заявниками разом с Амарокой. Ну и у той группе, широкой громадской группе, якая працуе над падрыхтоўкай 25 сакавіка, мы таксама активно удзельнічаем. Вы сказали широкой громадской группой, але калі прыгадваць, скажем, летась як рыхтаваліся до Дня волі 2018, там на офисе партии збіралася такое широким колом люди, розныя партии были представлены, розныя рухи, сядзелі, спрачаліся, стрымы вялі прамыя. Зараз такога няма. Ўсё ж таки не такое широкое коло. Вызначылі конкретных людей, якія робяць конкретную справу, ці ўсё ж таки змогуць выказаць свой меркаванне? Коло, насамрэч, больш шырокае, чым у мінулым годзе, і збіраемся таксама, можа быць, не на ўправе партыі БНФ, а ў нейкіх іншых офісах, але бываюць і такія агульныя сходы, ёсць вельмі шмат абмеркавання, вырашэння канкрэтных справаў у інтэрнэце, у чатах, это сучасная цяперашняя тэхналогія, але сапраўды было такое прынятае рашэнне, у тым ліку і намі, што мы б хацелі менш палітычных спрэчак вакол абмеркавання і падрыхтоўкі 25 сакавіка, а больш арганізацыйных, больш звязаных з канкрэтнымі менавіта арганізацыйнымі захадамі. І вось фактычна так і атрымалася. На сённяшні момант палітычных спрэчак няма, ёсць падрыхтоўчая, станоўчая, стваральная праца. Тым не менш, калі, да, палітычных спрэчак няма, але партыя БНФ ўсё ж такі, ну, такі добры піар сабе на датычнасці, да тым, што робіць канкрэтную справу па арганізацыі мерапрыемства мае. А ну што, не было магчымасці там далучыць да без палітычных спрэчак, але да канкрэтнай працы над арганізацыяй мерапрыемства калег з іншых палітычных структур. Бо я ведаю, што яны там троху пакрыўджаныя сёння на вас. Ну, ведаеце, я лічу, што все ж таки это занадта дробная тэма пры падрыхтоўцы 25 сакавіка, што нехта пакрыўдзіўся, некага можна было далучыць, некага можна было не далучыць. Канешне, так вось, каб все былі шчаслівыя, каб все было прыгожа, ідэальна, яно ніколі не атрымліваецца, але мы, паўтаруся, менавіта зыходзілі з крытэра, можа быць, менш палітычнага, і мы разумеем, што, ну, у нас будуць пэўныя негатыўныя наступствы, таму што супольную палітычную справу у нейкіх іншых накірунках мы робім з іншымі суб'ектамі, і калі ў іх ёсць нейкае незадавальненне, яно можа нейкім чынам нам каштаваць у будучыні. Але ўсё ж такі для нас 25 сакавіка вышэй за ўнутрыпартыйныя нейкія разборкі, і мы сапраўды імкнемся, і я перакананы, што атрымаецца правесці 25 сакавіка з максімальным пазітывам, з максімальна шырокім ахопам удзельнікаў, з максімальна моцным пасланнем беларускаму грамадству і свету. Сапраўды, тады давайте ад такіх дробных палітычных тэм і тэм крыўдаў перайдзем да важнай і актуальнай тэмы. Гэта месца правядзення. Вы сказалі, што арганізатары — это даволі шырокае кола людзей, якія зараз працуюць. Да, я згодны. Тым не менш, у кожнай справе ёсць
свае рухавікі, людзі, якія найперш прымаюць рашэнні, ад якіх все залежыць. Ну, як лідар партыі ёсць і партыя ёсць, так і тут ёсць пэўнае там кола, там 3, 4, 5 чалавек, якія першапачаткова і давалі нейкую такую імпульс. І вот калі шла размова у такім імпульсным коле арганізатараў выбара месцу. Вот асабіста вы былі далучаныя да працэсу выбара ў якасці месца правядзення Дня волі стадыёна «Дынама»? Так, безумоўна. І ваша меркаванне адразу было на карысць гэтага? Так, я лічу, што гэта добры варыянт, можа быць нават і найлепшы з усіх магчымых варыянтаў. Чым найлепшы? Тут вельмі шмат фактараў. Перадусім, гэта тое месца, дзе 30 гадоў таму адбыўся знакаміты легендарны мітынг апазіцыі БНФ. На чале з Зяноном Пазняком. То есть для вас, для партыі, гэта сакральнае месца, а для сённяшніх патэнцыйных удзельнікаў святкавання? Ну, ведаеце, гэта сакральнае месца не толькі для нашай партыі. Я перакананы, таму што падзеі 30гадовай даўніны гэта не толькі пра сённяшні БНФ, гэта значна шырэй. Гэта пра нацыянальны рух Беларусі, гэта пра адраджэнне беларускай незалежнасці 30 гадоў таму. І таму вось гэты мітынг, ён з'яўляецца сакральным месцам, і стадыён «Дынама» з'яўляецца сакральным месцам для кожнага, для каго важнае адраджэнне незалежнасці, якое адбылося ў самым пачатку 90-х. Таму што гэты мітынг, ён у вялікай ступені і быў такім імпульсам, які гэта дазволіў зрабіць. Вот вы казалі, што нам трэба адысці ад палітычнай тэматыкі ў абмеркаванні арганізацыі Дня волі. У той жа час менавіта гэты аспект выбару месца, ён палітычны. Вот вам не падаецца найперш палітычны? Не, ён зусім не палітычны. Таму што дзяржаўная незалежнасць гэта вышэй за палітыку. Добра, я па-іншаму сфармулюю пытанне. Вот, скажем, нейкаму там Алесю, нейкаму там просто з трактарнага завода, які хоча прыехаць на святкаванне, які далёкі ад палітыкі зусім. І яму не важна, сакральнае гэта месца, не сакральнае, дойдзе туды высокі палітычны пасыл, адтуль пойдзе ці не. Яму хочацца на мерапрыемстве. Чым яму стадыён «Дынама» добры? Да, для некага Алеся, які далёкі ад всіх гэтых сакральных сэнсаў, стадыён «Дынама» таксама з'яўляецца выдатным месцам, таму што гэта вядомае месца, гэта цэнтр горада. Гэта месца, дзе могуць размясціцца зручна вялікая колькасць людзей, у тым ліку нават калі будзе кепскае надвор'е, там дождж і снег, вялікая частка удзельнікаў будзе абароненая ад гэтага ўсяго. Мы, безумоўна, плануем канцэрт і мітынг, то бок там можна добра паставіць сцэну з добрым гукам, каб усім было чуваць. Там будзе зручна таксама размясціць іншыя актыўнасці на стадыёне, ён гэта цалкам дазваляе. Да яго зручна падысці. Стадыён гэта ў прынцыпе месца для масавых мерапрыемстваў, дзе прадуманыя і загадзя прадугледжаныя сістэмы ўваходу, выхадаў, прыбіральняў, гарачых напояў, то бок усе гэтыя умовы там ужо ёсць, яны ўжо створаныя. Ну і ў дадатак мы памятаем натхняючыя фотаздымкі, і мы іх зараз бачым з мітынгу 30гадовай даўніны, і якраз стадыён «Дынама» мы перакананыя, што мы здольныя яго запоўніць, людзі здольныя яго запоўніць, не толькі самыя трыбуны, але і само поле футбольнае, і гэта будуць таксама вельмі ясныя, выразныя, прыгожыя, натхняючыя фотаздымкі і выявы, якія стануцца моцным матывуючым фактарам для вялікай колькасці людзей. Прыхільнікі святкавання, яны кажуць, што вельмі важны такі фактар, каб нас бачылі, каб святкаванне было бачна для тых людзей, якія, можа быць, нават і не чулі, што сёння святкуецца Дзень волі, яны прыязджаюць там па праспекце ці там па Богдановича едуць, бачуць сцягі, чуюць музыка і цікавяцца, а давай-ка падыдзем. І нават пры тых развагах, што там загон, мы там ідзем у загон да опернага тэатра, тым не менш, гэта сапраўды бачнае, заўважнае месца, і людзі могуць пабачыць. Стадыён «Дынама»
хто там за стенамі нас пабачыць? Ну, ведаеце, безумоўна, 21 стагоддзе гэта ўжо стагоддзе інтэрнэту. І будуць, я перакананы, там дзесяткі і сотні, тысячы стрымаў, і вось гэта будуць бачыць мільёны людзей, а не тыя, можа быць, сотні, якія могуць пабачыць дэманстрацыю на вуліцах ці мітынг. Ну да, но тым не менш, вот хто-то ехаў па Богдановича летась, убачыў сцягі, змог далучыцца, а тут будзе ехаць і там ці па Богдановича, ці па праспекце, ці дзе, і наўрад ці што зразумее, бо стенамі нават за стенамі нават сцягоў не будзе бачна. Не, ну ведаеце, я не лічу, што это сур'ёзны аргумент, таму што нехта ехаў па Богдановича бачыў, а па тысячаў іншых вуліцаў ехаў і нічога не бачыў, да? То бок все ж таки асноўны рэзананс і асноўная колькасць удзельнікаў 25 сакавіка ў мінулым годзе гэта былі тыя людзі, якія загадзя ведалі, куды яны хочуць прыйсці, тыя людзі, якія сачылі праз інтэрнэт, і тыя людзі, якія калі не здолелі прысутнічаць, все ж таки бачылі фотаздымкі з этого мерапрыемства. І я перакананы, што з стадыёна Дынама будуць вельмі прыгожыя і натхняючыя фотаздымкі. Такім чынам, што асноўны как бы аргумент за гэта месца правядзення, гэта зручнае месца ў тым плане, што там адразу адначасова можа сабрацца вялікая колькасць людзей, і не будзе так, як каля таго ж самага опернага пры ўсім, там, як там прыгожа выглядала, але прыйдзеш і не можаш прабіцца, недзе пастаіш здалёк і пойдзеш, альбо там прыйдзеш, патусуешся, пойдзеш і зноў вернешся. Тут прыйшоў і можаш усё мерапрыемства ад пачатку до канца прысутнічаць. Так, абсалютна. Мы ведаем, што ў мінулым годзе частка людзей сыходзіла раней просто таму, што намоклі ногі, таму што не прадугледжаная пляцоўка для таго, каб там праводзіліся такія вось мерапрыемствы доўгатэрміновыя, доўгачасовыя, як было святкаванне 25 сакавіка. Дынама дазваляе там знаходзіцца людзям столькі, колькі ім хочацца знаходзіцца в нармальных людскіх умовах. Що ж таки, што вы можете, вот вы читали аргументы усіх там, хто быў праціўнікам, ну найперш там, ладно, пакінем пакуль тых праціўнікаў, якія ўвогуле там хочуць канцэртам святкаваць, кажуць, толькі там за вулічную акцыю і ўсё. Аргументы тых, хто там супраць быў Дынама менавіта, вот вам падаюцца яны ўсё ж таки слушнымі, ці вот ваш аргумент, усе могуць змясціцца і ўсе могуць там схавацца под гэтым дахам ад непагадзі, калі раптам яна будзе, гэта асноўны аргумент на карысць гэтага месца? Я перакананы, мы ж калі прадумвалі варыянты з правядзеннем, мы абмяркоўвалі таксама і мінусы, так? І мы ведаем тыя складанасці і мінусы, няма ідэальных месцаў, але з усіх магчымых на гэты момант мы лічым Дынама найбольш падыходзячым. Пры тым, што ёсць іншыя месцы, і мы ўжо інфармавалі таксама і ўлады, што мы гатовыя разглядаць пляцоўку каля палаца спорту, напрыклад, нейкія іншыя варыянты, але, паўтаруся, Дынама наш такі першы базавы асноўны варыянт, на які мы спадзяемся атрымаць згоду ўладаў. Ну, плюсы сакральны да ўсяго ж. Мы перарвемся на кароткую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Алексей Янукевич у нас у студыі, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук працуе для вас. Слухайце, не адыходзьце далёка. Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусаў на ўсход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Парыжы моцны снегапад, з-за яго закрылі доступ да Эйфелевай вежы.
Пра гэта інфармуе адміністрацыя вежы ў твітары. Пры гэтым рэстарацыя, якая знаходзіцца ў вежы, працягвае прымаць наведнікаў, але толькі тых, хто раней замовіў абед. Чакаецца, што снегапады працягнуцца ў беларускай сталіцы заўтра ў сераду і таксама будуць дастаткова вялікімі. У 2019 годзе Мінгарвыканкам збіраецца сабраць з мінчукоў на 3 мільёны менш штрафаў, чым летась. Аднак таксама вялікая колькасць штрафаў запланаваная з кожнага мінчука, уключаючы немаўлятаў, па 6 рублёў штрафаў. Такім чынам сума будзе раўняцца 12 мільёнам 700 тысяч рублёў штрафу. А вось канфіскаванай маёмасці ў 2019 мусіць быць болей, чым летась, а менавіта на 1 мільён 897 тысяч. Так што бізнес і карупцыянеры, напэўна, скінуцца ў гарадскі бюджэт. Пасажыр рэйса Сургут-Масква спрабаваў захапіць самалёт. Паведамляецца толькі пра няштатную сітуацыю. На борце самалёта было 69 пасажыраў, у тым ліку немаўля, таксама 7 чальцоў экіпажу. Самалёт збіраўся захапіць Павел Ша, чалавек, які раней трапляў у поле зроку паліцыі з-за хуліганства. Яго затрымалі, падчас затрымання ніхто з пасажыраў не пацярпеў, а сам самалёт з-за няштатнай сітуацыі сеў у Ханта-Мансійску. Здымкі на нашым сайце у рубрыцы «Навіны». У нас таксама снегапады, хаця і не такія вялікія, як у Парыжы. Сёння і заўтра пройдуць невялікія снегі. Тэмпература паветра сёння ўначы да мінус 21. Заўтра ў сярэдзіне дня максімальная 11 градусаў выше, ніжэй за 0. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І ў мяне ў гасцях намеснік старшыні партыі Беларускі народны фронт Алексей Янукевич. Мы працягваем абмяркоўваць выбар пляцоўкі і для святкавання Дня волі. Алексей, тым не менш, ўсё ж таки шмат людзей будзе, як і летась, за тое, што не трэба нам ніякага вот это вот святкавання, там, песен, плясак, ледь не сказаў на касцях, але тым не менш, вот што нам трэба прайсці па цэнтральных вуліцах такім акцыяй, маршам, са сцягамі, з нейкімі лозунгамі і гэтак далей. Як вы лічыце, ўсё ж такі маюць рацыю гэтыя людзі, ці не? Ці, можа быць, вот, і ці не зашкодзіць вот, іх упартае такое вот жаданне менавіта так адсвяткаваць вот, святкаванне, якое запланавана арганізатарамі Дня волі на стадыёне? Ну, перадусім хочу сказаць, што не зашкодзіць. Я перакананы, што адзначэнне годнае яно адбудзецца і не горш, чым у мінулым годзе, спадзяюся, і значна лепей. Ну, а на такія вот закіды, пра якія вы кажаце, ну, можна сказаць, што гэтыя людзі, яны, на жаль, жывуць у нейкім віртуальным свеце, прыдуманым самімі сабой. І, канешне, лепей быць, як кажуць, настолькі магутным, каб прайсці мільённым маршам па цэнтральным праспекце, памяняць уладу, вернуць дзяржаўны чырвона-белы сцяг і паставіць кропку 26 сакавіка ўжо жыць у іншай краіне. Але калі мы будзем глядзець на рэчаіснасць, то на сённяшні момант мы бачым, што самая асноўная наша задача, у тым ліку і дзеля таго, каб памяняць краіну, гэта ўмацаванне нацыянальнай свядомасці. І для ўмацавання нацыянальнай свядомасці, падвышэння гонару, годнасці нацыянальнай, статусу, прэстыжу чырвона-белага сцягу, нашай гісторыі Беларускай народнай рэспублікі, самы найлепшы і самы эфектыўны фармат – гэта масавая, паўтаруся, тут масавасць все ж таки мае ключавое значэнне, пазітыўнае, святочнае, урачыстае мерапрыемства. Гэта самае лепшае і самае важнае, што на сённяшні момант можна і трэба рабіць, і таму мы гэта робім. Алексей, я да вас вот зараз як да палітыка
хочу звярнуцца такое вот пытанне. Вы выдатна ведаеце, на якія ў нас на сённяшні дзень стасункі з нашим усходнім суседам, з Расіяй, якая вельмі тут любіць зараз рабіць апошнім часам такія захады, што тут і нацыяналісты узнімаюць галаву, і тут так, ідзе моцная інфармацыйная атака на Беларусь. Да, тут і мальчыкаў рускамоўных на вакзале збіваюць, і казакаў з метро выганяюць, і гэтак далей. Такое масавае святкаванне, як яно будзе ўспрынята і ці не пагоршыць яшчэ больш адносіны? Нават пасля святкавання 2008 былі там загалоўкі ў расійскіх СМІ, там бацькавы нацысты там і гэтак далей. А тут замахнуліся на яшчэ больш шырокае святкаванне. Ці не будзе там это нейкім такім штуршком для больш рашучых дзеянняў гэтых прыхільнікаў рускай вясны так званай? Ну, безумоўна, масавае азначэнне ў гэтым годзе 25 сакавіка дня волі выключыць гістэрыю у вось такіх пэўных колах, так бы назваць беларусафобскіх, пракрамлёўскіх. Але неважна і не трэба гэтага баяцца. Наадварот, я перакананы, што калі не тыя, хто піша усялякія пасквілі ў інтэрнэце, а тыя, хто прымае рашэнні альбо радзіць прымаць нейкія рашэнні ў Крамлі, калі яны пабачаць, што беларусы здольныя да такога масавага выяўлення адданасці ідэі нацыянальнай незалежнасці і нацыянальных каштоўнасцяў, гэта будзе такім добрым, можа быць, нават халодным душам ад пэўных плянаў. Сапраўды тут лёгка вырашыць нейкія палітычныя пытанні, звязаныя з новым тэрмінам Пуціна ці з падвышэннем рэйтынга Пуціна за кошт Беларусі. Я перакананы, што не трэба баяцца рэакцыі, не трэба баяцца вось гэтых всіх вопляў у інтэрнэце. Наадварот, трэба імкнуцца зрабіць азначэнне дня волі ў гэтым годзе як мага больш масавым, як мага больш чырвона-белых сцягоў прыносіць. Няхай бачаць, прычым не толькі Крэмль, няхай бачаць і Варшава, і Брюссель, і Вашынгтон, што беларусы стаяць за сваю незалежнасць, беларусы маюць даўнюю гісторыю дзяржаўнасці, і беларуская нацыя будзе абараняць і змагацца за сваю краіну. Вернемся до святкавання. Все ж таки прадугледжана такое вулічнае шэсце па вуліцы Кастрычніцкай. Ну, хто не ведае, што сябе ўяўляе вуліца Кастрычніцкая, я апішу проста. Вот будынкі былых заводаў, дзе зараз размешчаныя барчыкі, нейкія невялічкія рэстаранчыкі, некалькі інтэрнатаў студэнцкіх збоку стаіць, і ўсё. Калі ішлі па вуліцах, якія б яны не былі раней у Мінску, там па Сурганава той же самай, ёсць жылыя дамы, з вокнаў якіх людзі могуць глядзець, там нешта махаць, падтрымліваць. Ёсць шмат транспарту, які асабліва вечарам людзі вяртаюцца з працы, таксама ўсё гэта бачаць. На гэтай вуліцы там, ну, фактычна ніхто не ўбачыць, апроч таго, вот мы як удзельнікі, там, скажем, гэтага шэсця адзін аднаго. Вот для чаго яно тады трэба? Ну, ведаеце, я вам скажу, што сама вуліца Кастрычніцкая з'яўляецца такім культавым месцам для беларускай моладзі, і гэта будзе нядзеля, як мы плануем, і там, на гэтай вуліцы Кастрычніцкай, у кожную звычайную нядзелю знаходзяцца тысячы маладых людзей, найбольш актыўных, такіх сучасных, прагрэсіўных, якія там вабяць час. Там вельмі шмат рознага кшталту такіх установаў, ад бараў да тренажорак і нейкіх творчых прастораў. Там выставы ладзяцца рознага кшталту, іншыя мерапрыемствы, то бок там ужо па факце будуць тысячы патэнцыйных удзельнікаў, якія, я перакананы, далучацца да гэтага мерапрыемства. Ну і ў дадатак вось некалькі студэнцкіх інтэрнатаў таксама, ведаеце, гэта патэнцыйныя тысячы удзельнікаў, таму што студэнты, яны заўсёды з'яўляюцца такім
фарпостам, калі жадаеце. Іх загадам каменданта ўсіх на выходныя выправіць да хаты і закрыць на барны замок дзверы ў інтэрнат. Ну, я не думаю, што всіх вот так вот выправаць да хаты, шмат хто ўсё роўна застанецца. І, ну, паўтаруся, у гэты час, у нядзелю, там будзе вельмі шмат патэнцыйных удзельнікаў мерапрыемства, таму там будзе больш значна людзей, якія могуць далучацца, чым калі ісці па той жа вуліцы Сурганова, дзе, ну, у лепшым выпадку нехта з гаўбца памахае рукой, ну, ці самыя мужныя сцяг там вывесяць. Дзякуем за гэта, заўсёды цэнім вельмі. Але я перакананы, што для мабілізацыі грамадства і нават для візуалізацыі нехта не далучыцца, але ён ўсё роўна там будзе знаходзіцца на этой вуліцы Кастрычніцкай у адной з установаў, ён пабачыць праз вокны гэтае мерапрыемства. Алексей, да таких практычных момантаў я разумею, што, можа быць, не ўсё інфармацыяй вы валодаеце, не ўсё можаце сказаць зараз, тым не менш. Наколькі рэальна, што ўсё ж такі стадыён «Дынама» будзе аддадзены пад святкаванне Дня волі? Ну, ведаеце, гэта рэальна. Я не магу гэта гарантаваць пакуль што натуральна, але я вот у такіх выпадках заўсёды узгадваю выказванне Александра Лукашэнкі, які даўно сказаў з іншай нагоды, але вось такую фразу, што нічога немагчымага ў Беларусі няма. І сапраўды гэта так. І ў тым выпадку, калі будзе прынятае адпаведнае палітычнае рашэнне, а яно было прынятае ў мінулым годзе, і я на сённяшні момант не бачу падставаў, якія б катэгарычна гэта выключалі ў гэтым годзе таксама, то мы атрымаем «Дынама». Народ атрымае «Дынама» дзеля значэння Дня волі. Але ёсць і іншыя варыянты, якія, падкрэсліваю, мы гатовыя абмяркоўваць, у тым ліку з уладамі. Натуральна, і мы ўжо пра гэта казалі, нейкія там зусім неналежныя месцы, зусім неналежныя фарматы, канешне, нас не задаволяць, ну і тады азначэнне ўжо будзе адбывацца зусім па-іншаму. Але я перакананы, што ёсць дастаткова аргументаў і для беларускіх уладаў, каб ўсё ж такі прыняць станоўчае рашэнне, адэкватнае рашэнне па адзначэнню Дня волі ў гэтым годзе. Практычнае таксама пытанне. Ці падлічвалі ўжо, колькі будзе каштаваць, ну, да прыкладу, пакуль што толькі арэнда «Дынама»? Вядома гэтая лічба? Гэтая лічба вядома, я не ўзгадаю яе, прызнаюся, але гэтая лічба ў нас ёсць, яна укладаецца ў такую калькуляцыю. На гэты момант, калі я не памыляюся, ужо сабрана больш за 10% з той сумы, якую мы лічым будзе неабходная дзеля арганізацыі Дня волі ў гэтым годзе. І вы маеце на ўвазе зараз арганізацыя, гэта не толькі арэнда, аплата арэнды стадыёна «Дынама», так, але, скажем, арэнда апаратуры, арэнда сцэны, арэнда святла, вот пра тое пакрыццё, якое трэба пакласці на газон, і якое, паводле, калі я не памыляюся, Пальчы сказаў, будзе каштаваць где-то $8000. Так, канешне. Так, все это улічваецца? Так, безумоўна. Все гэта улічваецца, плюс улічваецца вся такая брэндаваная прадукцыя, інфармацыйная кампанія. Ужо на гэты момант 10% сабрана. Ну і, канешне, мы разлічваем, што бліжэй да даты, калі ўжо будзе больш канкрэтыкі, больш пэўнасці, што і як будзе адбывацца, тады ахвяраванні будуць ісці значна больш інтэнсіўна. Да, вот вы мяне апярэдзілі, што ўсё ж такі 2 месяца застаецца да святкавання, наколькі, а зараз толькі 10% ад неабходнай сумы. Ці набярэцца, ці паспеецца набраць неабходную суму за 2 месяцы? Ну, тут не за 2 месяцы, не 24-го трэба заканчваць, а ўжо ведаць, што ўсё атрымаецца па грашах за пэўную колькасць дзён да гэтага. Так, безумоўна, існуе патрэба ахвяраванняў, таму вось хачу заклікаць усіх слухачоў, гледачоў, таксама, калі ласка, становіцеся часткай сучаснай беларускай гісторыі, ахвяруйце сродкі на правядзенне Дня волі ў гэтым годзе.
Безумоўна, асноўная частка святкавання будзе музычная. Ёсць ужо нейкі такі асноўны ліст, спіс тых удзельнікаў, музыкаў, гуртоў, якія будуць браць удзел у выступе? Ён в такім папярэдняй форме існуе, але памятаючы некаторыя вельмі прыкрыя выпадкі з мінулага году, калі кагосьці назвалі троху раней, чым гэта было абумоўлена, чым дамоўлена, я пакуль нікога не буду называць, але в прынцыпе у нас ёсць все падставы разлічваць, што ў гэтым годзе вось гэты лайнап будзе больш магутны нават, чым у мінулым годзе. Дзякуй вялікі. Завершым мы нашу сённяшнюю размову з Алексеем Янукевічам песняй The Super Bulls. Спецыяльна адмыслова напісалі песню да Дня волі. Калі ласка, зараз у вас будзе магчымасць яшчэ раз паслухаць гэтую песню, адчуць пасля праслухоўвання патрэбу падтрымаць грашыма падрыхтоўку Дня волі. Алексей Янукевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы The Super Bulls у эфіры Еўрарадыё. Слухайце нас праз колькі хвілін о 16 гадзіне талаковы эфір. Дзякуй. стрымаць пагоні, рвацца на прастор.